Когда вы выступаете, Итак, добрый день, уважаемые представители средств массовой информации, приглашенные присутствующие. Я также приветствую наших коллег, кто работает с нами в онлайн-режиме и следит за пресс-мероприятиями на YouTube, Рутуб и телеграм-каналах Национального пресс-центра. Тема нашего мероприятия «Деятельность Союза писателей Беларуси на современном этапе».
новые проекты, международное сотрудничество и подготовка ко Дню белорусской письменности. Я с удовольствием представляю наших гостей, участников пресс-конференции. Александр Николаевич Карлюкевич, председатель общественного объединения «Союз писателей Беларуси», директор издательства «Беларусь». Елена Анатольевна Стельмах, первый заместитель председателя общественного объединения «Союз писателей Беларуси». Леонид Михайлович Кривонос, председатель Минского областного отделения общественного объединения «Союз писателей Беларуси». И главный редактор журнала «Молодость» Ольга Станиславовна Рацевич. Коллеги, работаем традиционно. В течение 1 часа у нас запланировано сообщение наших гостей, после чего у вас будет возможность задать интересующие вас вопросы. Коллеги, работающие с нами в онлайн-режиме, вы также можете направлять ваши вопросы на ящик электронной почты Национального пресс-центра. Во второй части пресс-конференции мы их озвучим, попытаемся получить на них исчерпывающие ответы. А начать нашу пресс-конференцию я попрошу Александра Николаевича Карлюкевича. Александр Николаевич, пожалуйста, вам слово. Дякую. Добрый день, паважаныя коллеги. Добрый день, гледачи, слухачи. У всех, кто зараз цікавіцца правядзеннем дадзенай прэс-канферэнцыі і той тэматыкай, якую мы збіраемся агучыць, звязанай з працай Саюза пісьменнікаў Беларусі, з падрыхтоўкай да Дня беларускага пісьменства, да 33-го Дня беларускага пісьменства, які сёлета пройдзе ў Касцюковічах Магілёўскай вобласці. Але нам, канешне, хацелася пагаварыць не толькі пра гэта, а ўвогуле, чаму мы так шырока на такое шырокае прадстаўніцтва адважыліся. Нам хацелася пагаварыць увогуле пра тое, што апошні час знаходзіцца і характарызуе сучасны літаратурны працэс, скажем так, у 2025 годзе. Хаця літаратура, безумоўна, ацэньваецца не за 1 год, і чытачы ацэняць яшчэ з часам тое, што напісана і сёння. Калі гаварыць пра падзеі вельмі важкія, якія сталі штуршкамі для навацый, для нейкіх пэўных мастацкіх праектаў, то я хацеў бы сказаць пра тое, што сёлета прайшоў першы форум маладых літаратараў Беларусі на пачатку чэрвеня, арганізаваны Міністэрствам інфармацыі нашай краіны пры падтрымцы адміністрацыі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Форум, які паказаў, што ў Саюзе пісьменнікаў шмат маладых людзей, што многія увогуле рыхтуюцца да паступлення ў Саюз пісьменнікаў Беларусі, а самае галоўнае, пішуць свае цікавыя творы. У апошні час Міністэрства інфармацыі краіны падштурхнула 2 вядучыя выдавецтвы, выдавецтва «Мастацкая літаратура» і выдавецкі дом «Звезда», для таго, каб з'явілася адмысловая серія «Маладосць», дзе прадстаўлены творы менавіта аўтарам, якім крыху больш за 20, меней 30 гадоў, у рэдкім выпадку крыху больш за 30 гадоў. Пагэтаму вось гэтая серія «Маладосць», а выйшлі ўжо першыя кнігі, выйшла кніга Андрея Дорожкіна, рыхтуецца да выхаду кніга Вікторыі Кляўко. Яна ў свой час вызначылася і выклікала шырокі розгалас сваім раманам «Вырай», які быў нават прэзентаваны ў Купалаўскім тэатры. І, безумоўна, у гэтай серыі выйдуць новыя кнігі. Больш шырока пра творчасць маладых раскажа Ольга Станиславовна Рацевич, якая тут прысутнічае, галоўны рэдактар часопіса «Маладосць» і прадстаўнік выдавецтва «Мастацкая літаратура». Я хацеў бы сказаць пра тое, што рыхтуючыся да форума і пасля аналізуючы тое, як прайшоў форум, хто з якімі сентэнцыямі, мастацкімі ідэямі выступіў, выказаўся, хто гаварыў пра свае здабыткі калег на секцыях, якія працавалі ў час форума. Гэта ўсё падштурхнула кіраўнікоў абласных рэгіянальных аддзяленняў Саюза пісьменнікаў да больш шырокай увагі моладзі. І, канешне, пра гэта, відаць, будзе гаварыць Леонид Михайлович Кривонос, кіраўнік Мінскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў. Я скажу за тых калег, якіх тут няма. Вось мы вельмі заўважылі істотны рух маладых літаратараў, маладых празаікаў, паэтаў з Гродзеншчыны, Берасцейшчыны, і за гэта вельмі ўдзячны і Людміле Кебіч, кіраўніку Гродзенскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў, і паважанай Тацяне Демідович, кіраўніку Брэсцкага абласнога Саюза пісьменнікаў Беларусі. Дарэчы, міністр інфармацыі
інфармацыі, калі выступаў на форуме, ён быў мадэратарам пленарнага паседжання форума маладых літаратараў, ён звярнуў увагу на тэму судакранання супольнай працы рэгіянальных медыа з маладымі літаратарамі. Вось ведаю, што зараз брэсцкая абласная газета «Заря» нават рыхтуе цэлы разварот маладых аўтараў, які выйдзе ў пярэдадзень дня беларускае пісьменства. І, канешне, гэта яшчэ робіцца таму, што там ёсць каго надрукаваць. А у нас у выдавецтве «Беларусь» таксама падрыхтаваны зборнік апавяданняў маладых аўтараў, які ўжо здадзены ў друкарню. Якраз мы працавалі разам супольна з Вольгай Станіслаўнай Рацевіч над гэтай кнігай. І там вы ўбачыце, чытачы ўбачаць не толькі удзельнікам форума маладых літаратараў, а і новых аўтараў, якіх адкрывае часопіс «Маладосць». Яшчэ адзін складнік, на які хацелася б звярнуць увагу, гэта увага маладых пісьменнікаў да мастацкага перакладу. Яна, дарэчы, можна сказаць, двухбаковая. Размова ідзе пра тых маладых перакладчыкаў, якія перакладаюць беларускую літаратуру, у першую чаргу на рускую мову і іншыя мовы. А яшчэ гэты складнік, другі накірунак, гэта пераклады на беларускую мову іншых літаратур. І часопіс «Маладосць» у прыватнасці вельмі актыўна супрацоўнічае з Мінскім дзяржаўным універсітэтам замежных моў. Літаральна на працягу некалькіх гадоў там ідуць пераклады з моў народаў Азіі, у трэндзе кітайская мова, творчасць сучасных маладых кітайскіх пісьменнікаў. Спадзяюся, што ўсё гэта выльецца ў кнігу. А калі гаварыць пра наши рэгіянальныя арганізацыі, то, безумоўна, такім адкрыццём, таму што творчая асоба, адзінка, якая цікавая, якая можа нешта зрабіць, з'яўляецца адкрыццё мінскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў, якое рэкамендавала да ўступлення ў Саюз пісьменнікаў Беларусі Пшыгодскага. Гэта малады перакладчык, які перакладае класічную літаратуру, што таксама не выпадкова. Мы ведаем класічныя пераклады Васіля Сёмухі, Анатоля Клышкі, мы ведаем шэраг медыевістаў, якія працавалі і ў беларускай літаратуры, і ў беларускім літаратуразнаўстве. І вось выдатна, што і маладыя людзі адважна ідуць па гэтаму шляху. Гэта ўсё, канешне, залежыць ад таго, як шукаюць іх у сваіх аддзяленнях. У нас хорошы прыклад, у мінскім абласным аддзяленні працуе Рагнет Малахоўскі, ён, дарэчы, працуе і рэдактарам аддзела паэзіі газеты «Літаратура і мастацтва» паважанай, і ён яшчэ з'яўляецца старшынёй секцыі мастацкага перакладу. І я по многім вось тыя праекты, якія мы і на старонках газеты «Літаратура і мастацтва» называем дыпламатыяй перакладу і ўвогуле называем нашы зносіны з іншымі літаратурамі нацыянальнымі дыпламатыяй дружбы, дыпламатыяй перакладу, я б адзначыў менавіта ролю і газеты «Літаратура і мастацтва» і непасрэдна Рагнеда Юрьевича Малахоўскага. Дарэчы, да Дня беларускага пісьменства таксама будуць надрукаваны новыя прадстаўленні, новыя пераклады. І што цікава, у нас на круглым стале, які пройдзе 4 верасня, круглы стол беларускіх і замежных літаратараў, арганізаваны Міністэрствам інфармацыі Рэспублікі Беларусь і Саюзам пісьменнікаў. Ён будзе прадстаўляць таксама вось дзейнасць у гэтым накірунку. І там у электронным фармаце мы прэзентуем адмысловы праект, які звязаны з Вялікай Адчыннай вайной, звязаны з творчасцю нашага класіка, народнага паэта Беларусі Янкі Купалы. Кніга пакуль што яна ў электронным фармаце, хаця ў нас ёсць партнёры, яна ў хуткім часе з'явіцца, я спадзяюся, што недзе ў кастрычніку яна з'явіцца, гэтая кніга, называецца «Беларускім партызанам на мовах народаў свету». Аўтар гэтага неўміручага верша, напісанага ў верасні 1941 года, народны паэт Беларусі у Падмаскоўі, у лясніцтве, дзе ён спыніўся ў свайго сябра, ён адгукнуўся на шырока
эпоха разгортвання партызанскай барацьбы на тэрыторыі акупіраванай Беларусі вось гэтым вершам. І у кнізе беларускім партызанам на мовах народаў свету, якую мы рыхтавалі супольна Саюз пісьменнікаў Беларусі, выдавецтва Беларусь і Дзяржаўны літаратурны музей Янкі Купалы, прадстаўлена 55 моў народаў свету. У першую чаргу гэта мовы народаў Расійскай Федэрацыі. Дзякуй. Дякую, Олесь Миколаевич. И наступный наш спикер Алена Анатольевна Стельмах. Алена Анатольевна, вам слово. Паважаныя калегі, нам, канешне, будзе вельмі прыемна з усімі з вами убачыцца, сустрэцца на дні беларускага пісьменства ў Касцюковічах. А сёння мы хочам падзяліцца сваімі планамі, сваімі творчымі здабыткамі, тым, чым мы збіраемся упрыгожыць гэта сапраўднае беларускае свята духоўнасці. Я бы сказала, что падрыхтоўка да Дня беларускага пісьменства ідзе на працягу усяго года, таму што ўсё, што мы робім, скіравана на тое, каб паказаць лепшае, каб прадставіць нешта наша новае, каб гэта было цікава, каб гэта было такім новым унёскам у нашу беларускую духоўнасць. Асабіста я хочу вось зараз падзяліцца ўражаннямі ад правядзення рэспубліканскага творчага конкурсу юных чытальнікаў «Жывая класіка», членам журы якога з'яўляюся на працягу ўсіх гадоў дзейнасці гэтага конкурса. Вельмі радуе, што пашыраецца кола яго удзельнікаў. Сёлета 28 000 юных чытальнікаў удзельнічалі ў конкурсе. Некалькі дзён таму сталічнае тэлебачанне запісвала фінал конкурсу, пераможцамі ў якім сталі 20 юных чытальнікаў з розных куткоў нашай краіны. А гала-канцэрт з іх удзелам у нас ёсць магчымасць убачыць у Касцюковічах. І, канешне, вельмі радуе той стымул, якім узнагароджваюцца пераможцы, а гэта паездка ў Зубронак. Так што нашы юныя чытальнікі яшчэ атрымаюць прыемныя ўражанні і там. Наогул, сёлетні удзел Саюза пісьменнікаў у Беларусі звязаны з вельмі дарагімі для нас імёнамі, з людзьмі, з якімі, на жаль, мы вымушаны былі развітацца ў сёлетнім годзе. Пагэтаму і сваю творчую праграму, якую мы прадставім на галоўнай сцэне свята, гэта 6 верасня з 10 до 12 гадзін, мы назвалі «Імёны светлыя дарагія». Безумоўна, мы узгадаем і саміх аўтараў, і іх творчасць народнага паэта Беларусі Уладзіміра Карызны, народнага пісьменніка Беларусі Мікалая Івановича Чэргінца, старшыню Магілёўскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Алеся Казеку. Кожны год была такая традыцыя, Мікалай Іванович Чэргінец 5-га, звычайна ў першы дзень свята, як і зараз мы зробім і 5 верасня, ехаў у сталіцу Дня пісьменства і там сустракаўся са сваімі чытачамі. У яго камандзе Марыя Захарэвіч, Эдуард Ханок, і гэтыя людзі і сёлета з задавальненнем адгукнуліся на прапанову паехаць у Касцюковічы, каб прадставіць творчасць Мікалая Івановича, успомніць пра яго. І гэта наша вечарына памяці будзе называцца «Дарогамі жыцця Мікалая Чэргінца». Вельмі важны праект, які ажыццяўляецца ў гэтым годзе і які радуе нас, пісьменнікаў, асабліва лаўрэатаў нацыянальнай літаратурнай прэміі. Зразумела, што і на сёлетнім свяце будуць агучаны новыя імёны. Пераможцы ўжо вядомы, яны рыхтуюцца, а вось тыя, хто стаў пераможцамі ў папярэднія гады, мелі магчымасць быць выдадзенымі з падтрымкай Міністэрства інфармацыі ў серыі
лаўрэаты нацыянальнай літаратурнай прэміі. Ось для мяне асабіста вельмі прыемна, што ў гэтай серыі выйшла і моя кніга «Дзень мира настанет». І, канешне, нам вельмі хочется ехать на свято вот с такими книгами. И наогул книг много, каждый письменник старается привести свои книжные новинки. На пляцоўках кожнай вобласці будуць пісьменнікі прадстаўляць сваю творчасць. Ужо яны склалі свае праграмы, і гэтыя праграмы прысвечаны вельмі патрыятычным тэмам, тэме года беларускай жанчыны. Наогул пісьменнікі адчуваюць жыццё, адчуваюць сучасны пульс жыцця і, конечно, сваёй творчасцю на гэта адгукаюцца. Да ўсяго будзе такі прыемны момант пад час нашага выступлення на галоўнай сцэне свята. Саюз пісьменнікаў мае такую вельмі шаноўную узнагароду, медаль за вялікі ўклад у літаратуру. І, канешне, на сцэну падымуцца таксама нашы калегі, якія атрымаюць гэту шаноўную павагу сваёй творчасці. А, канешне, вельмі многа аўтараў, якія шмат гадоў працуюць у літаратуры, якія ствараюць сучасную беларускую літаратуру. І, канешне, нас радуе тая маладая плынь, якая так больш актыўна, і мы вельмі хочам яе падтрымліваць, каб яна ўваходзіла ў літаратуру. І да ўсяго, карыстаючыся магчымасцю прысутнасці тут у нацыянальным прэс-цэнтры Рэспублікі Беларусь, які з'яўляецца суарганізатарам конкурсу «Мост дружбы», конкурсу саюзнай дзяржавы, да ўдзелу у якім запрашаюцца маладыя літаратары 16 до 35 гадоў. Ужо аб'яўлены конкурс, да 31 кастрычніка прымаюцца заявы, і, канешне, вельмі хочацца, каб актыўнасці ў ім праявілі і маладыя творцы з Расіі, і нашы беларускія аўтары, таму што, акрамя таго, узнагарод, якія яны атрымаюць, у іх будзе і магчымасць надрукаванымі ў альманаху. 5 пераможцаў з Беларусі і з Расіі будуць прадстаўлены ў такім творчым зборніку. Таму пажадаем усіх поспехаў. Дякую, Алена Анатольевна. Леонид Михайлович, напевно, вам так само есть что додать по деятельности Минского областного. Добрый день. Хочу сказать, что литераторы Минщины, они живут по принципу, что по-сапраўднаму таленавіты пісьменнік летапісец часу, якому ён належыць. Таму тэматыка, змест твораў нашых аўтараў, ён адпавядае духу часу, мінулага недалёкага, нехта заглядаў у бліжэйшую будучыню. Мы працуем актыўна з моладдзю, тут уже казалі, і у нас існуе серія бібліятэчка Мінскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі. Мы дапамаглі выдаць у гэтай серыі Паліны Дварянскай, Максіму Хацкевічу свае першыя кніжкі і ініцыіравалі іх прыём у Саюз пісьменнікаў. І зусім не жалеем пра гэта. Заўважылі перакладчыцкі талент Прыгодскага і таксама ініцыіравалі яго прыём. І працуем далей. У нас праца ідзе ў большасці індывідуальная з моладдзю. Што яшчэ? Штогод мы рэалізуем шмат розных літаратурных, сацыяльна значных праектаў. Толькі вось у гэтым годзе я хачу сказаць, што некалькі такіх праектаў рэалізаваны, яны прэзентаваліся ўжо на розных рэспубліканскіх пляцоўках, а яшчэ мы іх штогод рэалізуем на пляцоўцы Дня беларускага пісьменства. Таму вось мы ўжо ініцыіравалі і на міжнароднай кніжнай выставе на галоўнай пляцоўцы гэта мерапрыемства прэзентавалі да 40-годдзя Чарнобыльскай аварыі зборнік паэтычны «Чарнобыльскія саракавіны». А зараз на Дні пісьменства у Касцюковічах, ось у межах праграмы, мы на пляцоўцы Мінскай вобласці будзем некалькі такіх тэм разглядаць. Першае, год беларускай жанчыны.
и наше выступление членов делегации будет называться «Без жанчыны няма айчыны». Таму будут гучаць вершы, паэтычныя творы, якія яшчэ нігде шырока не публікаваліся і не гучалі. Это будет цікава. По-другое, 85 год пачатку Вялікай Айчыннай вайны. Ужо шмат гадоў мы супрацоўнічаем абласной аддзельнай з дзяржаўным пагранічным камітэтам. Вынікам гэтай працы штогод з'яўляецца вось такі альманах, які называецца «Граніца літаратурная». В гэтым годзе пабачыў свет 5-й нумар, і ён якраз вось гэта закранае гэтую тэматыку, у ім удзельнічаюць тым ліку і пісьменнікі нашага аддзялення. Таму другая частка наша выступлення на Дне пісьменства на пляцоўцы Мінскай вобласці будзе, мы помнім пра год 41. Будем прэзентаваць гэты альманах, і таксама будуць нашы пісьменнікі чытаць свае творы, вытрымкі з гэтых твораў на гэтую тэму. Трэці падзел нашего выступлення, мы таксама шчыльна і даўно ўжо працуем з Дзяржаўным музеем гісторыі беларускай літаратуры. І уже не адзін праект сумесна рэалізаваны. У гэтым годзе мы рэалізавалі такі праект, як да 135-годдзя Максіма Богдановича. Вось такі сумесны, это паэтычны зборнік пісьменнікаў Міншчыны, дзе прысвячэнні сучасны погляд на творчасць, жыццё гэтага класіка беларускай літаратуры. Называецца ён «Сінякрылы матылёк». Першая прэзентацыя адбылася на Ракуцёўскім леце 2026 у Маладзечынскім раёне. І вось такая яшчэ адна будзе шырокая прэзентацыя ўжо для больш шырокай публікі і гасцей на Дні беларускага пісьменства. Падчас работы нашай на Дні пісьменства увесь час будуць праводзіцца аўтограф-сесіі. Тыя пісьменнікі, члены дэлегацыі, у якіх у гэтым годзе выйшлі свае кніжкі, будуць праводзіць аўтограф-сесіі. Напрыклад, вось бярэзінскі публіцыст, празаік Алесь Бычковскі выдаў в гэтым годзе ў выдавецтве «Беларусь» зборнік «Чароўны чемадан з пахам адрэналіну». У 4/4 выйшла кніга «Пушчанскі аберег» Владимира Цынуніна. У выдавецкім доме «Звезда» Ірына Карнавуха выдала дзіцячую кніжку «Малінавыя ачэчы». Яшчэ будуць там выступленні іншых, напрыклад, Віктор Сабалеўскі у «Чаканні кахання», Людмила Круглік «Жизнь рассыпала лед жемчуга» і яшчэ іншыя пісьменнікі. Так што хочу сказаць, што праграма у нас шырокая, такая вельмі шчыльная. І на галоўнай пляцоўцы свята 6 таксама нашы прадстаўнікі будуць удзельнічаць у канцэрце Саюза пісьменнікаў Беларусі. Вось такая пакуль што калі недалёка глядзець наперад, што нас чакае. Дякую. Дякую вялікі, Леонід Михайлович. Ольга Станіславовна, чым сёння жыве часопіс «Беларусь», якія задачы вырашае, новыя праекты, мабыць, планы? Маладосць. Маладосць. Часопіс «Маладосць». Маладосць. Вітаю ўсіх прысутных. Часопіс «Маладосць» ўжо больш за 70 гадоў з'яўляецца адным з галоўных першаадкрывальнікаў імёнаў паэтаў і празаікаў у сучаснай беларускай літаратуры. З такой мэтаў ён быў створаны, і ён працягвае свае традыцыі. Кожны год у маладосці ўпершыню гучаць імёны каля 30 маладых паэтаў і празаікаў. Як мы іх знаходзім, дзе мы з імі знаёмімся, насамрэч гэта даволі працаёмкі, няспынны працэс, у якім бяруць удзел не толькі члены рэдакцыі, а даволі шмат людзей. Значыць, у першую чаргу нам дапамагаюць, канешне, усе аддзяленні і Мінскае гарадское аддзяленне Саюза пісьменнікаў Беларусі. Па-другое, мы супрацоўнічаем з літаратурнымі аб'яднаннямі па ўсёй краіне, клубамі, гурткамі.
пры бібліятэках, школах, універсітэтах. Па-трэцяе, гэта вынікі шматлікіх літаратурных конкурсаў, якія ладзяцца па ўсёй краіне. Альбо рэдактары часопіса з'яўляюцца членамі журы гэтых конкурсаў, альбо па выніках некаторых конкурсаў творы павінны быць апублікаваныя ў маладосці, што мы з радасцю і робім. Дык вось, ёсць яшчэ аўтары, якія дасылаюць свае творы нам самі. Так вось, калі у першым выпадку ўжо табе нехта парэкамендаваў, нехта даў пачытаць альбо сказаў зверні ўвагу, мы падумалі, што нешта з гэтых аўтараў можа выйсці, то у выпадку, калі аўтары дасылаюць творы самі, бывае, што ўзнікаюць сумневы. Вось, адчуваеш, што нібыта ёсць талент, цікавыя вобразы, метафоры, але недасканалы, прыкладам, вершаваны метр, альбо ёсць нейкія пытанні да формы, альбо наадварот. Дык вось, абавязкова мы заўсёды даём шанс і дапамагаем маладым зрабіць першы крок, надрукавацца. І пасля, калі ты бачыш, калі я бачу творы гэтых аўтараў у іншых літаратурных часопісах альбо ў газеце «Лім», калі я бачу, што яны перамаглі ў нейкім конкурсе пасля публікацыі ў маладосці, калі я бачу, што яны ўжо стаяць на сцэне на свяце Дня беларускага пісьменства і ім уручаюць нацыянальную літаратурную прэмію ў намінацыі «Дэбют», гэта, канешне, радасць. Вось, ты радуешся як за свайго роднага альбо блізкага чалавека, і ты радуешся, што табе не падалося, што ты разгледзеў гэты талент, ён ёсць, і ёсць вынікі. Насамрэч, было некалькі эпізодаў падчас святкавання Дня беларускага пісьменства, што аўтары з рэгіёнаў, яны проста падыходзілі на стэнд выдавецтва «Мастацкая літаратура» і прасілі запісаць іх кантакт, альбо, прыкладам, проста цікавіліся, а раскажыце, як можна надрукавацца ў мінскіх часопісах літаратурных. Мы не ведаем, альбо там мы чулі. Вось, і гэта таксама сваю ролю нейкую іграе. Наогул дзяржава заўсёды падтрымлівала літаратурныя часопісы. Цяпер мы адчуваем такую асаблівую падтрымку і такое асаблівае кіраўніцтва менавіта Міністэрства інфармацыі. У якім плане? Дзякуючы Міністэрству інфармацыі цяпер рэалізуецца новы праект часопіса «Маладосць» і беларускага радыё, калі нашы аўтары записываюць, самі чытаюць свае творы, альбо калі твораў недастаткова, просто нешта расказваюць пра сябе. Гэты праект называецца «Прачулым радком», выходзіць у рамках праграмы аўтарскай Наумы Яковлевича Гальпяровича, і нашых аўтараў убачыць і на Ютубе, у Інстаграме, а пачуць па радыё можна ў суботу і нядзелю у 8 гадзін раніцы, у 11 гадзін вечара. Дык вось, гэта таксама для іх шчасце, хаця нам падавалася, што будуць яны, можа, неяк палохацца першапачаткова, таму што яны яшчэ толькі пачынаюць свой шлях у літаратуру, і наогул бывае, што самі не ўпэўненыя, ці застануцца яны ў ёй. Вось, але гэта, канешне, стымулюе іх вельмі. І нас таксама. Па-другое, гэта унікальная серыя «Маладосць», якую таксама падтрымлівае і фінансуе Міністэрства інфармацыі. Мне здаецца, што гэта проста такі падарунак для маладых, своеасаблівая першая кніжка іх, першая кніга. Вось, некалі былі такія серыі, і бібліятэчка часопіса «Маладосць», і першая кніжка паэта, і вось штосьці кшталту такога цяпер выходзіць. Гэта аб'ёмныя, у цвёрдай вокладцы, сур'ёзныя, цікавыя кнігі, на якія варта звярнуць увагу. Цяпер, над чым мы працуем, у 9-м нумары «Маладосць» запланаваны кшталту спецвыпуску літаратурны блок, які будзе прысвечаны дзейнасці філалагічнага факультэта БДУ. Гэта таксама ініцыятыва Міністэрства інфармацыі, якую мы з радасцю падхапілі. Дык вось, 9-й нумар, ён будзе амаль цалкам прысвечаны дзейнасці філфака. Там будуць творы як
студэнтаў эсэ, будуць вершы удзельнікаў літаратурнага клуба «Альтанка», інтэрв'ю з дэканам факультэта. Унікальная з'ява будзе у нумары пераклад урыўка з паэмы Язафатыда у выкананні Жанны Некрашевіч-Кароткай. Гэта паэма 16 стагоддзя. Яна будзе ўпершыню перакладзеная, ўпершыню вось урывак з яе будзе надрукаваны ў маладосці. Ёсць шэраг іншых праектаў, асаблівы унікальны шматгадовы праект наш з Беларускім універсітэтам замежных моў. Ён працягваецца больш за 10 гадоў, з 2015-11 гадоў, калі да нас прыходзяць на практыку студэнты з універсітэта і здзяйсняюць пераклады з розных моў. Пасля гэтыя пераклады пераправяраюцца, адаптуюцца, рэдагуюцца выкладчыкамі і упершыню усе гэтыя творы, гэта творы, якія ўпершыню перакладзеныя з мовы арыгіналу на беларускую мову, прамінуючы рускую мову. Я хочу сказаць пра тое, што праз гэта часам узнікаюць некаторыя непаразуменні, прыкладам у рэдакцыі, калі карэктар знаходзіць у інтэрнэце альбо выдадзеную кнігу ў перакладзе на рускую мову і пачынае звяраць, што нейкія ёсць несупадзенні у перакладзе на беларускую, тыпу вось з рускай неправільна, а мы тлумачым, што гэта і прамінуючы рускую мову, што гэта канкрэтны пераклад студэнтаў і выкладчыкаў з моў арыгіналу. Вось. І другім шляхам яшчэ творы студэнтаў, пераклады студэнтаў трапляюць у рэдакцыю. Гэта там дзейнічае гурток, які так і называецца пераклад з англійскай мовы на беларускую. Вось. І такім чынам таксама там раней працавала, вось, на жаль, пайшла з жыцця Макарыч Марына Васільна. Яна вельмі дапамагала нам у гэтым. І гурток пакуль што ён не дзейнічае па гэтай прычыне, але таксама неверагодна цудоўныя таленавітыя студэнты, цудоўныя пераклады. І гэта такая апрабацыя для іх, бо яны будучыя перакладчыкі, а для нас проста унікальная магчымасць азнаёміцца з шэдэўрамі сусветнай літаратуры. Дык вось цяпер мы выйшлі на новы ўзровень, так сказаць, друкуем пераклады сучасных замежных пісьменнікаў з дазволу пісьменнікаў, значыць, гэта былі пераклады зімбабвійца Ігнаціуса Мабасы, а таксама пераклады кітайца. Не успомню імя, прабачце. Вось гэтыя два таксама такія унікальныя праекты, якія, з якім часопіс «Маладосць» трапіў, так сказаць, за межы нашай краіны, вось, які прэзентавалі таксама ў гэтых у Кітаі і Зімбабве. Вось такія нашы справы, такі рух. Я думаю, што у гэтым накірунку і будзе працягваецца наша праца. Вось, канешне, пабачымся на дне беларускага пісьменства. Дякую вялікі, Ольга Станіславовна. Паважаны калегі журналісты, перейдем до ваших пытанняў, калі ласка. Першае пытанне. Здравствуйте. Анна Тышкевич, портал Союзного государства. Уже упомянули о том, что стартовал конкурс молодых литераторов Мосдружбы. Участвуют ли литераторы Беларуси в подобных конкурсах, но уже инициированных российской стороной? И в целом, какие еще проекты между писателями Беларуси и России проводятся? Может быть, есть аналоги «Мосту дружбы», только уже для более опытных, состоявшихся авторов? Спасибо. Зараз проводится конкурс «Русский глагол», и к этому конкурсу мы подключили информационно все наши региональные отделения. Я знаю, что коллеги, не буду называть их фамилии, смысл не в этом, что активно заметили этот конкурс и будут участвовать. Конечно же, мы видим все
российские премии, литературные конкурсы. У нас тесное сотрудничество с Союзом писателей России. И, безусловно, наши литераторы информационно знают обо всех проектах. И не только от нас. У нас общее интеграционно-медийное пространство. Знают и из портала союзного государства, и знают из печатных медиа, в целом из социальных сетей. Поэтому в этом плане просто огромное, большое сотрудничество. Есть авторы, которые являются членами редколлегии, белорусские писатели являются членами редколлегии литературных журналов. Вот Ирина присутствует, известный публицист, поэт. Она находится не то что одной ногой, а всем своим творчеством находится в формате внимания российских толстых литературных журналов, что во все времена было достаточно престижным. Анатолий Юрьевич Аврутин, лауреат многих премий, кстати, переводчик поэзии народов Дагестана, в первую очередь аварской поэзии, отмечен за свои такие деяния. Недавно он подготовил большую подборку в воронежском старом, таком известном, авторитетном литературно-художественном журнале «Подъем», большую подборку белорусских авторов. Поэтому сотрудничество достаточно тесное, плотное. И что интересно, вот сейчас в Гомеле готовятся гомельские областные дожинки. Владимир Николаевич Гаврилович, депутат Палаты представителей, руководитель Гомельского регионального отделения Союза писателей Беларуси, давний инициатор этого такого большого проекта, где всегда отдельная площадка российским писателям. И, конечно же, там всегда анализируются итоги различных конкурсов, различных публикаций белорусских авторов, инициируются новые творческие конкурсы. Они касаются и перевода классической белорусской литературы, классической поэзии на языки, в первую очередь, народов России, в первую очередь на русский язык, на языки народов России. Поэтому такое сотрудничество достаточно многогранное. Книги выходят. Хотел бы, может, немножко расширяю ответ, хотел бы сказать вот еще о чем. Наши издательства внимательны и к произведениям российских писателей. В последние годы в государственных и частных издательствах вышли книги Владислава Артемова, главного редактора журнала «Москва», Михаила Попова, заместителя главного редактора журнала «Москва». Вышли книги Юрия Козлова, Олеся Кожедуба, нашего земляка, который уже десятилетиями работает в Российской Федерации, был в свое время сотрудником издательства «Советский писатель», такого авторитетного. Вот. Его книги выходят и в Москве, и в Минске. Поэтому мы дальше ищем новые форматы. В первую очередь, конечно же, эти форматы хотелось бы, чтобы сопрягались с творчеством молодых литераторов. Мы думаем о завтрашнем дне, о том, чтобы связи упрочились, о том, чтобы формировалось новое литературное поколение в формате белорусско-российской литературной дружбы, в формате хороших, добрых отношений. Это наше единство, это наша сообщность, это наше соработничество. Включите микрофон. Потому что для меня очень почестно уже несколько лет подряд быть экспертом Национальной литературной премии России «Большая книга». Вот буквально сейчас у меня короткий шорт-лист, и мне надо прочесть 15 произведений, поданных на конкурс в этом году. И, конечно, для члена жюри это большая работа, но это уникальная возможность познакомиться с современной русской литературой. Большое спасибо. Есть ли еще вопросы? Пожалуйста. Выдавецкий дом «Звезда», Лена Дядюля. У меня такое питання. Наколькі самі Костюковичі багато літературними талентами і як наогул свято пісьменства дапамагае адкрываць край? Яго багацце не толькі літаратура, а наогул багацце гэтага краю. Такое шматаблічнае пытанне, постановка задачи на великую перспективу. Перспективу мы улічым, паважаная Лена, абавязкова. І будзем працаваць над праслаўленнем касцюковіцкіх талентаў
талентаў Магілёўшчыны і ўвогуле тых маладых літаратараў і літаратараў розных пакаленняў, якія працуюць на Магілёўшчыне, сапраўды такім цікавым вельмі краі з пункту гледжання ўвагі да беларускага прыгожага пісьменства. Учора адбылася такая добрая падзея. Саюз пісьменнікаў Беларусі пры падтрымцы Міністэрства інфармацыі нашай краіны з удзелам нашых іншых партнёраў перадаў цэлую бібліятэку, вельмі вялікую, каля 1000 кніг, каля 1000 экземпляраў кніг самых розных назваў Касцюковіцкай раённай бібліятэцы імя народнага пісьменніка Беларусі Івана Гаўрыловича Чыгрынова. Канешне ж, там мы гаварылі, дарэчы, там прысутнічаў і кіраўнік Магілёўскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі, прысутнічалі прадстаўнікі абласнога выканаўчага камітэта і кіраўнік Касцюковіцкага раёна, старшыня райвыканкама Наталья Асмалоўская. Вось, гаварылі пра тое, што ў гісторыі Касцюкоўшчыны, якія імёны вельмі знакавыя. Па-першае, раён унікальны. Я думаю, што гэта справакавала рашэнне ўрада нашай краіны аб правядзенні там Дня беларускага пісьменства. Раён гэта радзіма Аркадзія Александровича Куляшова, народнага паэта Беларусі, і народнага пісьменніка Беларусі Івана Гаўрыловича Чыгрынова. Учора шмат гаварылі і ўспаміналі фестываль абласной свята паэзіі пісьмянкоў Луг, якое таксама з'яўляецца, фестываль, які таксама з'яўляецца добрай традыцыяй Касцюкоўшчыны і ўжо ўсёй Магілёўшчыны. І туды едуць з усёй Беларусі. Гэты фестываль, гэтае свята прысвечана таленавітаму, праводзіцца ў знак памяці таленавітага паэта, вельмі яркага, нашага калегі, які ў маладым узросце параўнальна пайшоў з жыцця, Алеся Владимировича Пісьмянкова. Ён ураджэнец адной з касцюковіцкіх вёсак. Канешне ж, Касцюкоўшчына — гэта імёны Рыгора Ігнаценкі, вядомага дзіцячага пісьменніка, які пражыў доўгае жыццё, працаваў на Бярэзіншчыне, у вёсцы Паплавы. Ён застаўся ў памяці чытачоў, а я думаю, што і сучасныя чытачы будуць адкрываць яго творчасць гэтага пісьменніка, прыродазнаўцы. Дарэчы, нядаўна перавыдадзены яго творы вялікім томам у выдавецкім доме «Звезда». Яго творы ўваходзяць у школьную праграму, друкуюцца перыядычна у калектыўных зборніках, у хрэстаматыях, у розных чытанках. Касцюкоўшчына — гэта край, які даў прытулак і многім іншым цікавым талентам. Пра гэта ўсё будзе гаварыцца на Дні беларускага пісьменства. А каб ужо доўга не займаць ваш час, адрасую вас да часопіса «Полымя», які выдае выдавецтва мастацкай літаратуры. У 7-м нумары гэтага часопіса надрукаваны такі літаратурна-краязнаўчы партрэт гэтага рэгіёна. Великие есть пытания? Да, Калиловска. Ці стаў год жанчыны выбухам менавіта для літаратараў жанчын, і ці зможам мы з гэтым пазнаёміцца з іх творчасцю падчас Дня пісьменства? Я хочу сказать, что жанчыны заўсёды актыўныя, і ў літаратуры таксама. Ну, канешне, акцэнт на год беларускай жанчыны, ну, нейкія надае яшчэ большыя сілы, акрыляе. І пагэтаму і ў літаратуры маладыя імёны, яны таксама вельмі многа жаночых. І калі мы праводзілі форум маладых літаратараў, то па колькасці яго удзельнікаў таксама была пераважна жаночая аўдыторыя. І разам з тым я хочу сказаць, што вот мне вельмі спадабалася ідэя Беларускага саюза жанчын наконт прыняцця ў сваю арганізацыю мужчын таксама. Я пра тое, што вось эта увага да года беларускай жанчыны і ў прыватнасці вот для нас жанчын, якія прадстаўляюць літаратуру, з боку мужчын яна заўважная, і гэта вельмі прыемна, таму што акрамя выдання кніг, вот прадстаўленне сваіх імён у літаратуры, вот, напрыклад, я адчула заўважную цікавасць да сустрэч.
стараются, вот мы были и у Национальным банку Беларуси, и Татьяна Сивец учора мне тэлефанавала, говорила, что яе у Беларусьбанк запрашалі. Вот так асоба, жанчыны, творцы, у ёй зацікаўлены, яе хочуць бачыць, яе хочуць чуць, таму што такі вобраз беларускай жанчыны. Я думаю, што увогуле вот жанчыны творчыя, жанчыны паэткі, ну гэта асаблівы такі сімвал нашай беларускай жанчыны. І, канешне, на свяце беларускага пісьменства і жанчын будзе многа, і з імі можна пабачыцца. Канешне, яны ўсе прыгожыя, таленавітыя. Ну, такія знаёмствы, сяброўствы вельмі спрыяльныя. Дякую, Алена Анатольевна. Калі ласка, пытанне ваше, калегі? Пытанняў больш няма. Ну, тады будзем завяршаць нашу прэс-канферэнцыю. Дзякую нашим спікерам за ўдзел, дзякую вам, калегі, за ўдзел, і да новых сустрэч.